Вольга Рапніцкая. Юнак быў з падслонем рода. Юнак быў з падслонем родам. У слонім прыйшоў сувязным. Пазнаў яго солдат-нягоднік, данёс у гестапа аб ім. Юнак адпіраўся, нібыта у слоніме ён першы раз. Прыехаў на рынак, пажыта, завод жа Іван Сарвас. Сарвас глушыць гума, як громам. Ты думаеш, дурняў знайшоў? Ад солтыса нам вядома, ты, Стёпа Юр'ель, з байкоў? Юр'ель пра такога не чуе. Байкі не быў у байках. Дзень, ноч гестапа лютуе, дзень, ноч б'е юнака, а хлопец нічога не кажа. Задумаўся оберст тады, ашчэрыўся оберст. Гэй, стража, даць маці яго сюды. Матуля, яна, стаяла без хусткі, вся ў сівізне. О, толькі б яна не сказала, не пазнавала б мяне. Ну, матка, просім, сядайце, ён сын твой, ён клікаў вас. Ледь чутна шаптала маці. Я бачу яго першы раз. Оберст вушам не верыць, оберст не верыць вачам, маўчаць у змроку шэрым, маці і сын маўчаць. Прыгледзьце лепей, старая, дык значыць, сын не твой. Гэй, стража, сабаку з двара іх пусціце сюды ў пакой. Вялізны пёс веславухі наёршыў на оберста посць. Пасля, скавычучы глуха, да ног Сцяпана папоўз, хвастом завіляў і рукі Сцяпану лізаць пачаў. Гуд! Оберст даволена буркнуў. Сцяпан зацята маўчаў. Расстрэльвалі іх уранку. Маці і сына з байкоў. Быў разам з імі сабака, на крок ад іх не адышоў. Калі ж і яго падкасілі, ён, перш чым навек анямець, завыў яшчэ раз на магіле аб тым, што не змог зразумець.